Добрый дзень. І вось надышоў час Юстыніяну адраджаць Рымскую імперыю з яе поўнай веліччу, з яе поўнымі межамі. Ад Брытаніі да Месапатаміі, вось яго канчатковая мэта. Зараз ужо не будзе ніякіх перапынкаў, супыненняў, нейкіх праблем, нейкіх перашкодаў. Ён зараз ідзе восстанавливаць Рым. Зараз у яго ў прыярытэтах менавіта заходняя частка імперыі, а менавіта Паўночная Афрыка, Італія, Галія, Іспанія, і Брытанія. Але першыя две мэты гэта багатая Паўночная Афрыка і сэрца Рыма, радзіма Цэзара, Італія. Лагічна б было б адразу пайсці ў Італію, бо гэта канчатковая мэта прынесці Рым назад у Рымскую імперыю. Але ж Юстыніян такога не робіць, але ён выбірае сваёй першай мэтай як Паўночную Афрыку, дзяржаву на той момант каралевства вандалаў і аланаў. І ўзнікае пытанне, чаму? Таму што ў Італію трэба менавіта высаджвацца, і каб туды высадзіцца, трэба перайсці вось праз міжземнамор'е. А ў чым праблема? Войскі ёсць, флот увогуле самы найвялікшы у міжземнамор'і і ў той момант амаль што самы найвялікшы ў свеце. Чым праблема? Праблема ў тым, што воды яны небяспечныя, бо яны кантралююцца піратамі, вандаламі тымі ж у Паўночнай Афрыцы. Суадносна трэба ці вялікі флот аграмезны, які ёсць, але ж яго зараз мабілізаваць цалкам нельга, бо, па-першае, ён ахоўвае гандлёвы шляхет піратаў, і калі ты проста яго возьмеш, у цябе ўся гандаль, яна цалкам перарвецца, бо прыйдуць піраты і ўсё разрабуюць. Па-другое, пакуль ты будзеш збіраць гэтыя караблі ў нейкай кропкі збору, то пакуль прыйдзе першы, трэба чакаць, пакуль прыйдзе другі, а вось першаму яму ж трэба прыйсці нейкія снабжэнні там, яму трэба ежу, рамантаваць яго і ўсе гэтыя рэчы рабіць, абслугоўваць. І гэта каштуе шмат грошаў. І ўвогуле проста гэтыя зборы, яны вельмі доўгія і вельмі дарагія. Таму з сабой магчыма ўзяць толькі невялікі кантынгент ваяроў і невялікае суправаджэнне да іх з флота. Таму варыянт толькі ісці ў Паўночную Афрыку. А ў Паўночнай Афрыцы ў нас вандалы. І вось пытанне, а як вандалы сталі піратамі і як яны ўвогуле апынуліся ў Паўночнай Афрыцы? Чаму германцы ў Паўночнай Афрыцы? Як яны адтуль прыйшлі? Дзе землі германцаў, а дзе Паўночная Афрыка? Што яны там забылі? Як мы ўжо абмяркоўвалі на мінулых стрымах, кліматычныя змяненні пачатку 3-го стагоддзя, якія вымушалі германцаў мігрыраваць з Скандынавіі спачатку ў Цэнтральную Еўропу, Польша, Венгрыя, Паўднёвая Германія, потым з-за палітычнай стабільнасці ў Рыме яны ўжо супынялі тусавацца на Дунаі, калі пабачылі, што вось у Рым адкрыты вароты такія, магчыма ісці ў Галію, там засяляцца, такія, пагналі ў Галію, там цёпла, там нармальна, там вінаград расце, пойдзем. І засяліліся яны ў Галію. Значыць, у Галіі яны сядзяць, прыкольна, але глядзяць побач Іспанія. І ў Іспаніі мора, сонца, віно, круто, пойдзем туды. Значыць, і селяцца ў Іспанію. І нармальна, жывуць. І аднойчы прыходзіць да іх чалавек і гаварыць, што «А вы слыхалі, што ў Паўночнай Афрыцы там жыта як родзіць, глеба якая, проста сапаць адно задавальненне, адно семечка кіну, 20 вынес, а песок там, калі на поўдзень пойдзеш у пустыню, то там, калі сонейка ўстае, пустыня блішчыць, таму што там песок у гэтай пустыні проста ляжыць залаты, яго магчыма збіраць». І вандалы такія, нічога сабе. Так, у Паўночнай Афрыкі была вельмі ўрадлівая глеба ў той момант, таму што тады яшчэ Сахара не так моцна распаўсюдзілася на поўнач, і там быў нармалёвы клімат, нейкія рэчкі, азісы, і цёпла, і з-за гэтага ўрадлівасць там была нармалёвая. А у характарыстыках эканомікі позняй антычнасці, і ўсяго сярэднявечча, там і амаль што да новага часу, уся эканоміка, яна пабудавана на сельхозпрадукцыі. Значыцца, калі ў цябе ёсць шмат, добры каэфіцыент урадлівасці, у цябе ёсць шмат ежы. Калі ў цябе ёсць шмат ежы, у цябе ёсць шмат людзей, бо ты іх можаш усіх пракарміць.
яны таксама могуць сваіх дзяцей пракарміць. І калі ў цябе ёсць шмат людзей, то яны могуць шмат чаго вырабляць і шмат чаго экспартаваць. І ну і дзякуючы гэтаму у нас ёсць такі каэфіцыент роўнасці паміж шмат ежы, добрую урадлівасць і эканамічны дабрабыт. І вандалы на гэтых глядзяць і такія, хачу таксама. Но яны збіраюцца і ідуць у Паўночную Афрыку. Чаму не захапіць? Прыйдуць, громяць рымлян, захапляюць флот, захапляюць тэрыторыю і становяцца піратамі. І вось дзякуючы гэтаму у нас ёсць такая замінка, якая замінае з усходняму Рыму адразу ж ісці ў Італію. І таму усходні Рым гаворыць, што наша першая мэта гэта Паўночная Афрыка і каралеўства вандалаў і аланаў. Вось мапа дзяржавы каралеўства вандалаў і аланаў. Пытанне, адкуль у них флот? Справа ў тым, што калі яны прыходзілі на гэтую тэрыторыю, то у Карфагене, якая была сталіцай гэтай правінцыі, знаходзіўся абсалютна ўвесь флот заходняй рымскай імперыі. І рымляне яго не змаглі эвакуіраваць нармалёва. І ён там цалкам увесь застаўся. Таму што калі спачатку прыйшлі вандалы, яны пабілі месны гарнізон рымлян, яны паклікалі дапамогу, і заходняй рымскай імперыі разам з усходняй яны сабралі аграменнае войска са 100 000 чалавек. Вы уяўляеце сабе, просто калі нават па сённяшнім меркам гэта немалая армія, а па тым часам гэта ўвогуле нейкія касмічныя лікі. Вось яны збіраюцца, мэтанакіравана ідуць, высаджваюцца ў Паўночнай Афрыцы і катастрафічна прайграюць вандалам. І таму заходні Рым разумее, што так, зараз не ўдасца адбіць Паўночную Афрыку, трэба сканцэнтравацца на іншых праблемах, а можа неяк потым мы вернемся да іх. Заходні Рым вернуцца не здолеў, бо ён паў. І таму гэтая праблема, гэтая задача менавіта зараз на плячыма усходняй рымскай імперыі. Так, а чаму ўвогуле там быў флот? Бо вось Карфаген, ён быў заснаваны такімі людзьмі, як фінікійцамі. А фінікійцы, яны жывуць на ўсходзе Сярэдземнамор'я, яны, з морам на ты, яны марскія рабяты, а давай паплылі туды, а давай паплылі сюды, пагандляваў там, пагандляваў тут, там все перавозкі, так, а як зрабіць карабль, каб ён быў пахутчэй і змог больш несці всякіх тавараў? А можа так зрабіць, а давай так. То есть у іх была вельмі развітая традыцыі караблебудаўніцтва, амаль што самая развітая ўвогуле ў ўсім міжземнамор'і. І яны гэтую традыцыю перадалі каланістам, якія і заснавалі Карфаген. А потым Карфаген гэтую традыцыю далей развіў і распаўсюдзіў не толькі на гандлёвыя караблі, але і на ваенныя. І стварыў сабе флот. І таксама маў імперыю, якая кантралявала Сіцылію, і менавіта ўсё заходняе Сярэдземнамор'е. Але потым падняўся Рым, Рым казаў «Картагу даленда эст», Карфаген павінен быць разбураны. Але, дарэчы, чаму так? Чаму Карфаген павінен быць разбураны? Чаму гэта нейкая аксіёма? Большасць людзей ведае саму цытату, але ж які яе корань, якая яе гісторыя? Справа ў тым, што, як гаварылася раней, Карфаген быў такой цывілізацыяй, гегемонам заходняга Сярэдземнамор'я, і таксама падняўся Рым. І, два цара на адным троне сядзець не могуць. І ў Рыма былі свае цікавасці ў Сярэдземнамор'і, ён хацеў захапіць Сіцылію, далей таксама ў Рыма былі цікавасці Ішпаніі, у Карфагена таксама. Карфаген якраз такі і развіваў тыя самыя срэбраныя руднікі ў Ішпаніі, за которых туды ішлі тыя ж самыя вандалы і готы, да прыкладу. І, проста сутыкненне цікавасцяў. Спачатку былі такія пунічныя войны, таму што чаму Пунас? Таму што Пунас это як пурпурны. А чаму карфагеняне пурпурныя? Таму што карфагеняне гэта, як мы памятаем, каланісты фінікійцаў. А фінікійцы, яны жылі ў заходнім Сярэдземнамор'і, яны ўжо нават з грэкаў яны асацыяваліся з гэтым колерам, таму што яны былі амаль што адзінымі, хто ва ўсім Сярэдземнамор'і вырабляў гэта пурпурны колер, пурпурны фарбавальнік. То есть у іх там вадзіліся гэтыя малюскі, з якія магчыма там было ўзяць, там раскавыраць, там штосьці зрабіць з імі, і атрымаўся вось такі пурпурны фарбавальнік. Яны імі фарбавалі адзенне, і іх апраналіся, іншыя такія бачылі, опа, калі хтосьці носіць пурпурнае,
ну і небагатыя такі сярэдні, то гэта, мабыць, фінікіец. Як бы і такая ўзнікла сувязь паміж пурпурным і фінікійцамі, таму што як бы фінікійцы вырабляюць пурпурныя асноўны носяць фінікійцы. Значыцца, карфагеняне гэта тыя самыя фінікійцы, але трошкі заходней, значыцца, пунас, то есть, значыцца, Рым называў карфагенян пунамі, то есть пурпурнымі. Таму і войны суадносна называюцца пунічнымі, таму што аб іх мы ведаем з рымскіх крыніц. Як бы так, іх было 3. Першая пунічная вайна, яна была, вось, это просто, два гегемона, яны сутыкнуліся, Рым у ёй перамог. Там таксама цікавая гісторыя была, як ён менавіта, але гэта не тэма сённяшняга стрыма далей. І вось пасля другой пунічнай вайны таксама вось гэты Ганнібал у варот, сланы праз Альпы, вось усё гэта цікава, гэта было ў другой пунічнай вайны. І ў трэцяй пунічнай вайне якраз проста да яе пасля другой пунічнай вайны, Карфаген стаў, ён згубіў свой статус гегемона і проста стаў невялічкай дзяржавай. Але ж менавіта крыўда Рыма на тое, што Карфаген там хадзіў і вось паліў Італію, паліў вось нашу радзіму, вось гэты карфагеняне тапталі сваімі слонікамі ў нейкіх кірзовых сапажышчах. Навошта? Як бы нам трэба ім адпомсціць. Як? Амаль што яны захапілі Рык. Як так? Мы імперыя сінафіген. Трэба адпомсціць ім. Трэба, ведаеце, што трэба? Трэба разбурыць Карфаген. Картаго деленда эст. У помсту. Каб заўсёды, каб кожны ведаў, што здараецца з тымі, хто супернічае з Рымам на роўных. Вось, менавіта гэтай цытаты і скончыў такі адзін рымскі сенатар, як Марк Порцый Катон Старэйшы. Або, як звычайна мы яго завем, Катон Старэйшы. Гэта быў рымскі сенатар, які вельмі не любіў Карфаген, і ён у канцы кожнай сваёй рэчы гаварыў, Карфаген павінен быць разбураны. Проста ты там можаш гаварыць, што там трэба нам, значыцца, інфраструктуру палепшыць, там, не ведаю, бюджэт, каб не пілілі, што яшчэ трэба, рэформы пенсіённага ўзросту, як бы і ўсе там сенатары зяваюць, але калі ты сказаў Картаго деленда эст, усе такія: «О, да, Картаго деленда эст, вось там гэтым Карфагенам, вось, трэба іх разбурыць, трэба нашага суперніка цывілізацыйнага проста ў гразь умазаць, у землю і сольку пасыпаць». Вось, таму што Карфаген, ён быў такім духоўным, ён быў ідэалагічным, ён быў як бы вечным супернікам Рыма, але не ў тым сэнсе, што яны вечна враждавалі, што як бы, таму што Карфаген і Рым гаварыў, што мы наше вечнае суперніцтва ператворым у невечнае, і мы табе, Карфаген, разбурым. Вось такая менавіта гісторыя барацьбы, гісторыя вось нянавісці між гэтымі двума цывілізацыямі, у якой Рым перамог. Захапіў тэрыторыі Карфагена. Але ж, мы бачым, што вось тут зараз абазначана, што ёсць Карфаген. І пытанне, што за дэзінфармацыя? Чаму ён не разбураны? Казалі Картаго деленда эст. 3 словы, ўсё разумела. Чаму Карфаген існуе? Справа ў тым, што рымляне, былі хлопцы не глупыя. Яны разумелі, што Карфаген, вось яны і захапілі, што гэта ввогуле цэнтр усёй гандлі ў заходнім Сярэдземнамор'я. І туды ўжо адлажаны ўсе ланцужкі паставак і ўсе ланцужкі гандлі. І як бы ўсе гандляры там з Сахары, з Гішпаніі, яны разумеюць, што калі трэба кудысьці ісці і гандляваць, то гэта ў Карфаген. А гэта значыць, што калі яны прыходзяць у Карфаген, то ўжо на тэрыторыю Рыма, то яны будуць плаціць падаткі Рыму, а значыцца, будзе грошыкі. Таму калі ты разбурыш Карфаген, проста вось канчатковага элемента ланцужка не стане. І ўсё гэтае баблішка, што магло пасесть у тваёй кішэньцы, яно, не асядае, а сыходзі кудысьці ў іншую сторону, не ў табе кішэню. Значыцца, трэба яго заставіць, каб ён прыносіў грошыкі. І таксама у Карфагене, у спадчыннасці ад, такой карфагенскай імперыі, засталася вялікая верфь для караблёў і, гандлёвы порт. Рымляне прыйшлі і казалі: «Блін, круто, як вы тут можете караблі шпарка будаваць? І мы таксама будзем будаваць тут караблі». І час ішоў, і вось цэнтр караблебудаўніцтва заходняй рымскай імперыі перамясціўся менавіта ў Карфаген. І значыцца, вось гэта база ўсяго ваенна-марскога флота заходняга Рыма засталася ў самім Карфагене. І калі вандалы прыйшлі, разграмілі рымлян, яны там амаль што выратаваліся там і проста беглі з Паўночнай Афрыкі і забылі з сабой захваціць, і не здолелі сабой захапіць флот. І таму гэты флот трапіў у рукі вандалаў. І
Дзякуючы гэтаму вандалы такія глядзяць на флот, такі, блин, круто, флот, на ім магчыма плаваць. І думаюць, глядзі-ка, там ёсць Мальта, там слыхаў нейкі там золата ёсць, срэбра, а давай паплывем паграбім, а давай. Прыплываюць, грабяць. Ну, рымляне, па-першы, у іх свайго флота мала засталося, як бы, і што ім тая Мальта, ну і нічога. Па-другое, у іх ёсць шмат сваіх праблем, таму яны, ну, гэта ніяк на гэта не рэагуюць, тыпу, ай, потым займуся. Ну, Мальта, потым Сардынія, Баліарскія астравы, Корсіка і буф! Ва ўсім заходнім Сярэдземнамор'і зараз уладараць марскія воўкі, вандалы і аланы. То есть людзі, якія 400 годзей назад, вось тыя шаланы там качавалі па степям, па пантыйскіх степям, ну, сучасная там паўднёвая Расія і Украіна. Вось зараз яны на карабліках. Цікавая такая, цікавая метамарфоза. І вось, дзякуючы гэтаму, у нас у заходнім Сярэдземнамор'і, у паўночнай Афрыцы у нас ёсць піраты-вандалы. Германцы. Ну, просто. Падумайце над гэтай фармуліроўкай. Германскія піраты ў паўночнай Афрыцы. І вандалы пірацяць, захопліваюць астравы, ну, перахапляюць гандлёвыя шляхі, крышуюць гандаль у ўсім рэгіёне. І яны адчуваюць сябе непераможнымі. Ім не надыходзіць ніякага наказання за тое, што яны робяць. Няма нейкага паліцэйскага з дубінкай ад Рыму, які прыходзіць і ім надае. Не, яны прыходзяць, ім нічога за гэта няма. Абсалютна. Захапілі, сышлі ўвогуле з чыстымі рукамі. І таму яны ў 5 стагоддзі настолькі асмялелі, што яны вырашаюць на такое грандыёзнае дзеянне, як грабеж Рыму. Яны збіраюцца на сваіх лодачках, падплываюць да Рыма і пачынаюць яго грабіць. І здавалася, Рым жа гэта вечны горад, яго нельга грабіць. Як так увогуле? Ён жа непераможны, гэта сталіца імперіус сine fine, сталіца бясконцай імперыі. Як так увогуле? Нельга. Это святое месца. Тут як бы апостольская традыцыя застаецца. Вось наш епіскап, ён там бярэ свае пачаткі ўвогуле ад апосталаў. Як так увогуле? Але вандалы рабуюць і рабуюць нават гвалтоўна. Яны разбураюць архітэктурныя помнікі. Ну і не проста яны бяруць золата там і забіваюць людзей, але яны яшчэ зверх гэтага даюць. Яны менавіта разбураюць мэтанакіравана пабудовы, будынкі, помнікі, храмы, бо яны не адчуваюць да гэтага, ну, моцнага піетэта. Напрыклад, тыя ж самыя готы, яны жылі трошкі на межы з Рымам, яны разумеюць, што рымская культура, яна болей глыбейшая за іх, і што яна болей развітая за іх, і што разбураць яе не прыкольна, але болей прыкольнее вывучаць і станавіцца яе часткай. Ну і готы, яны менавіта яны не ненавідзелі Рым, яны не ставілі сабе антаганістамі, яны наадварот хацелі далучыцца да Рыму, жыць заразам з Рымам, быць, ну, нават неяк быць рымлянамі. Але ў вандалу такога не было. Яны, ну, мала жылі на межы з Рымам, яны прыйшлі менавіта як захопнікі і рабавальнікі. І таму, калі яны бачаць нейкі будынак, яны гавораць, што я звычайны вандал, я бачу архітэктурны помнік, я яго разбураю. І разбураюць. І это за іх гвалтоўнасць ім і даюць такое прозвішча, што вось імя вандал гэта становіцца нарыцальным імём у гісторыі, што гэта чалавек-варвар, які абсалютна не мае ніякай пагарды, ніякай павагі, а якога мэта разбураць і наносіць шкоду. І вандалы сыходзяць, але ж ну проста крыўда, якую яны заставілі рымлянам, яна праз 100 гадоў яшчэ існуе ўжо ва ўсходнім Рыме, але яна ўжо ёсць. Яшчэ яна ёсць. Усходні Рым не забыў пра гэта. Ён памятае, хто грабіў Рым. Ён памятае, хто за гэта адказны. Ён памятае, хто за гэта павінен заплаціць. І таму Юстыніян рыхтуецца да паўнамаштабнай кампаніі ў Паўночнай Афрыцы. І ёсць пытанне, як яе пачаць, бо нават тады для войнаў
патрэбны быў такі тэрмін як казус белі. Ну, повод для вайны, прычыны для вайны. Нельга было просто так прыйсці і казаць: я буду вас рэзаць, таму што я так захацеў, я буду захапляць вашы тэрыторыі, таму што я магу. Ну, это было не прикольно, это было не прэстыжна, асабліва для такой вялікай імперыі, магутнай, славутнай, якая, ну, мае нейкі гонар, нейкую дыпламатычную вагу. І вось гэтую дыпламатычную вагу яна яе разбурыць, калі яна, ну, будзе аб'яўляць войны ўсім падрад і без ніякай на той прычыны. То есть легко прыйсці рабаваць Рым, таму што ты можаш, калі ты варвар. Але наадварот, просто Рыму да варвара прыйсці таму, што ён можа, уже нелегко. Таму што, ну, патрэбен нейкі фармальны повод для вайны. І з гэтым на момант было нават неяк цяжкавата, бо ў той час вандаламі кіраваў унук таго самага караля, які ўвогуле стварыў гэтай вандальскую дзяржаву, і гэты унук, ён быў, ну, актыўна прарымскі, і ён падтрымліваў палітыку Юстыніяна, ён гаварыў, што я васал Рыму. Юстыніян, ты маладзец, я люблю рымлян і рымскую культуру. Ён вызнаваў, у адрозненне ад асноўнай, ну, такой, ад большасці вандалаў, ён вызнаваў не арыянства, памятаеце, пра якое мы там гаворылі на мінулых стрымах, але менавіта нікейскае хрысціянства, ну, афіцыйнае, якое сцверджана Нікейскім саборам, што потым выбухне, але ж, ну, гэта проста паказвала, што ён такі саюзнік Рыму. І калі ты на гэтага саюзніка нападзеш, то гэта, ну, абсалютна непрэстыжна, абсалютна безганарліва, і, ну, ты можаш стаць нават дыпламатычна ізаляваным. З табой людзі не будуць жадаць замаўляць саюзы, з табой людзі не будуць жадаць весці гандаль, бо ты, ну, калі ты нападаеш на свайго саюзніка, то ты просто цалкам парушаеш усе дыпламатычныя дамовы. І гэта паказвае твою дзяржаву як дзяржаўную, якая не здольная да знешняй палітыцы, якая не здольная трымаць сваё слова, бо на саюзнікаў не нападаюць. І таму Юстыніян, ён чакае, пакуль штосьці з гэтым здарыцца. Так, у мары уладуюць вандалы, канешне, якія нападаюць на рымскія суды, і калі рымляне павядуць свой дэсант у Італіі, яны іх нападуць. Але ж, ну, вандалы, ну, вандальская дзяржава гэта рассматривала не як нейкіх сваіх войскаў, як нейкіх, ну, сепаратыстаў, піратаў, якімі яна не здольна. Гэта нездольная справіцца. То есть гэта праблема вандалаў, а не Рыму. І такая вось праблема для Рыма. Ён і ў Італію высадзіцца не можа на адзін момант, і на вандалаў высадзіцца не можа, каб расчысціць дарогу ў Італію. Таму Юстыніян чакае. Вось, на гэтым малюнку якраз і знаходзіцца той самы кароль вандалу, які быў лаяльны для Рыму. Але прыходзіць повод для Юстыніяна са сваім коштам. Гэтага караля змяшчаюць вандальская эліта, бо ёй не падабаецца дзеянне гэтага караля, ёй не падабаецца яго палітыка, гаварыць, што мы вандалы, што ты тут прарымскі? Рымляне, яны нікейцы, ты таксама нікейцы, мы арыянцы. Што гэта ўвогуле такое? Чаму ты нейкі сімп Рыма? Мы такога не любім, мы гонар маем, мы не будзем падданымі Рыма. А чаму, дарэчы? Таму што памятаеце пра ось арыянства, нікейства, што там адзін манах пайшоў хрысціў готаву трошкі іншую версію хрысціянства. Вось як гэта зараз выбухае? Не проста вандалы не асімілююцца ў рымскім культурным пласце, таму што яны іншыя. Ну, напрыклад, калі мы вызнаем адну веру, і вось, напрыклад, ты хрысціянін-нікеец, і ў цябе багатая культура, ты рымлянін, а я таксама хрысціянін-нікеец, але ў мяне культура, ну, не такая развітая, я там нейкі германец. Я такі, о, прикольно, у тебе ж, о, п'есы, тэатр, архітэктура якая, а якія цікавыя сюжэты, ось як гэта ўсё такое смачнае, культура, навука, з гэтым усім мяне яшчэ яднае не проста мая цікавасць, але яшчэ мая вера.
І я разумею, што гэта мае аднаверцы, і што у мяне з імі аднолькавы погляд на жыццё. І што я як бы непасрэдна далучаюся да гэтага ўсяго вялікага культурнага навуковага кацелка, у якім гэта ўсё варыцца, і нешта новае прыдумваецца, якое да я смогу далучыцца, менавіта ласавацца гэтым кацелком, спрабаваць яго там, заслужвацца культурай, прымаць гэтую культуру. І адчыняць для сябе нешта новае. Таму варвары, якія прымалі менавіта нікейскае хрысціянства, калі яны прыходзілі на землі Рыма, яны хутка асіміляваліся, бо яны бачылі, наколькі проста больш рымская культура іх, і яны дзесяцігоддзе за дзесяцігоддзем прымалі гэту рымскую культуру. І а што ўвогуле рымская культура? Гэта не нейкая нацыя, гэта там не нейкая кроўная рэч, гэта пытанне вось менавіта ці належыш ты да гэтага культурнага пласта вялікага. Напрыклад, чалавек з Маўрытаніі і чалавек з Арменіі, яны абодва лічылі сябе рымлянамі, хаця яны абсалютна увогуле адзін аднаго маглі б не разумець, калі б не ведалі латыні. І нават калі наведаюць латынь, калі там працуюць на адміністратыўных даўжнасцях, то яны могуць разумець, але калі гэта проста звычайныя людзі, то яны могуць ведаць латынь, але так, дрэнна. Але яны адчуваюць сябе належнымі, што вось мы рымляне, мы частка імперыі, мы разумеем, што значыць такое, добрае рымскае віно, мы ведаем, што значыць грэка-рымскія п'есы, грэкі-рымскі тэатр, мы ведаем, што значыць хрысціянская тэалогія. Вось мы належны да гэтага культурнага пласта рымскага, і гэта і робіць нас рымлянамі. Але калі ты арыянец, то на цябе неяк, так мовіць, зашкварна быць разам з нікейцамі. Бо Арый гаварыў, што нікейцы гэтыя, яны там вогуле, яны абсолютно неправільна трактуюць тэалогію Хрыста, што яны там нейкія не чэрці, але заблудшыя, і што з імі лепш не тусавацца. Калі ты там нават у нейкім грамадстве прыйшоў на землю нікейскую, а ты сам арыянец, то ты там нават калі зможаш тусавацца з нікейцамі, то на цябе ты не будзеш, бо сябры неправільна падумаць, а што там браткі скажуць? Не буду, карацей. Так, мне маці казала з нікейцамі разам не быць. Таму ты вось болей ізаляваны ад гэтага культурнага пласта і суадносна горш асімілюешся ў яго і не становішся рымлянам. А значыць, у цябе ёсць меней піетэту да рымскай культуры і да рымскай улады суадносна. І-за гэтага вось гэтыя вандальскія каралі, яны і не вызнавалі над сабой аўтарытэт Рыма, бо казалі, так, мы прыйшлі на гэтую тэрыторыю, але мы вам не будзем даваць нават фармальна нейкае прызнанне. Калі там да них прыходзіць пасол і казаў, калі ласка, вы знаеце на сабой верхадзерства Рыма і адпраўце сімвалічную суму, і мы будзем рады, бо вы на рымскай тэрыторыі карыстаецеся рымскай інфраструктурай, калі ласка, маеце нейкую павагу. І ты думаеш, я арыянец. Я што, буду перад нейкім нікейцам калена скланяць? Я што, буду казаць, што ён галоўны нада мной? Это дзе бачна, каб арыянец служыў нікейцу? Яны ж еретыкі, я што, еретыку буду служыць? Это што ўвогуле такое? Канешне, не буду. Ідзі адсюль, пасол. Мы не будзем падданымі Рыму. Вось з-за гэтай праблемы гэтыя вандалы і іншыя варварскія правадыры, якія не вызнавалі нікейства, вызнавалі арыянства, яны горш асіміляваліся і не прымалі рымскі аўтарытэт. А гэты кароль, які прымаў гэта ўсё, ён антаганізіраваўся супраць іх, яны казалі, што чаму намі нікеец, чаму ён прарымскі, гэта супраць нашых каштоўнасцей, давайте выганяем яго. І так, яго выганяюць, ён ідзе ў Канстантынополь і гаворыць, Юстыніян, калі ласка, дапамажы, я хачу вернуць сабе мой трон. Юстыніян гаворыць, да без праблем, і вось так пачынаецца кампанія ў Паўночнай Афрыцы. Так, гэта вось абяцае Юстыніян, што калі ты асвабадзіш, то я перадам Паўночную Афрыку ў тваю уладанне Сходняй Рымскай імперыі. Юстыніян адказвае, што добра. Нарэшце з'явілася гэта казус беллі на вяртанне Паўночнай Афрыкі ў рымскі пачатак.
І тому Юстиніан говорить: Велізары, падыдзі-ка сюды. Вось ты будзеш адказны за кампанію ў Паўночнай Афрыцы. І выдае яму 15 тысяч войскаў, ну, 10-2 тысячи дапаможнага персаналу. Ну, на той момант 15 тысяч гэта, ну, невялікае, амаль што маленькае войска. Ты, ну, Паўночную Афрыку і разбіць цэлую варварскую дзяржаву у такіх багатых землях, ну, ты не здольны. Ну, літаральна просто, не здольны. Таму што іх шмат войск. І гэта тым болей не абараняльная вайна, а, ну, захопніцкая. І гэта яшчэ больш трэба войскаў, таму што, ну, ты нападаеш. Табе трэба нейкая перавага ў ліку. І таму гэта, ну, вельмі цяжкая задача для Велізарыя. Але Велізары, ён, як у бітвы пры Дары, знаходзіць тут нестандартнае вырашэнне гэтай праблемы. Ён разумее, што калі высадзіцца адразу ў Карфаген, то ён, па-першае, сутыкнецца на сцены, па яго пачуць паліць, як бы дэсант, пры дэсанце ён згубіць шмат салдат, і калі ён там будзе абараняцца на беразе, да яго будзе дрэнна падыходзіць снабжэнне, бо ён не зробіць нейкі плацдарм, ну, як бы табе пад стрэлами ніхто ежу прыносіць не будзе. Трэба нейкую нармальную плацдарм зрабіць і адтуль ужо снабжаць сваю армію. І пакуль ён там гэта будзе абараняцца, то проста прыйдуць нейкія вандалы, у якіх шмат войскаў, яго канчаткова скінуць у мора назад у Канстантынополь. Яму гэтага не трэба. Яму трэба, па-першае, вынайсці нейкі плацдарм, нейкай там часткі каралевства готаў, пажадана падалет Карфагена, падалет асноўных войскаў, каб туды снабжацца. І ўжо далей распрацоўваць план. Але ж вандалы, яны патрулююць дзяржаву, і праблема, а як зрабіць так, как патрульных войскаў вандалаў было менш. І Юстиніан адказвае: вось тут ужо моя справа. І ён гаварыць карсіканцам і сардынцам, што, калі ласка, вось вам мешочак золата і маё сардэчнае прашэнне, каб вы паднялі паўстанне супраць вандалаў. Яны падымаюць, ну, таму што там ужо быў сепаратызм, там рымляне, яны казалі, што увогуле і нашы валадыры недзе ў Карфагене. Чаму? Вось мы разумеем, што мы аддаем ку імператару ў Рыме, а гэта хто ўвогуле? Арыянцы нейкія, гэта што ўвогуле? У нас такое нездавальненне. Таму яны падымаюць паўстанне. Вандалы гавараць, што да колькі можна ўжо, вы там падымалі шмат ужо разоў паўстанне, калі вы ўжо супыніцеся. І адпраўляюць туды свайго караля Гелімера, які якраз і скінуў мінулага караля Нікейца на падаўленне. Ён бярэ з сабой войскі, і таму, калі ён падаўляе гэтае паўстанне, для Велізара ёсць нейкае вакенцыя, каб спраўдзіць свае манёвры і стварыць гэты плацдарм для высадкі для далейшай кампаніі. Як ён гэта выкарыстоўвае? Ён высаджваецца на ўзбярэжжа сучаснай Лівіі, у такой рэгіён, як Трыпалітанія. Ён высаджваецца і падыходзіць да крэпасці. І, ну, перад тым, як падыходзіць на крэпасць, ежу, ну, трэба дзесьці раздабыць ежы. А як раздабыць ежу? Ну, звычайна, амаль што заўсёды рабілі, што вось ты ідзеш па не сваёй тэрыторыі. І тваім салдатам трэба ежа. Магчыма, там нейкія караваны, нейкія абозы, каб табе ежу прыносілі з радзімы. Але ёсць варыянт нашмат лягчэй. Ёсць сяляне. У сялянаў ёсць ежа. Магчыма, да іх паслаць салдат, і каб яны іх папрасілі падзяліцца з ежай. Бескаштоўна, разумеецца. Ну, разумела, што гэта не параджала падтрымку з боку насельніцтва, але наадварот супраціў, партызаншчыну. Твои кампаніі маглі там твои абозы перахапляць, маглі там цягнікі са снабжэннем звадзіць з рэек, маглі там у балотах хавацца, і ты іх адтуль не выб'еш. І таксама, ну, вось твой рэйхскамісарыят Норд Афрыкан Ланд увогуле не будзе працаваць ніяк. І гэта настройвала насельніцтва супраць, ну, інтэрвенцыі гэтай. Іх разумелі як захопнікаў і неяк там асвабаджальнікаў ці нешта такое. Яны насельніцтва болей падтрымлівала якраз бок суперніка і болей, як бы, ну, і ўваходзіла ў яго атрады болей актыўней. Гэтага Велізару дапусціць было не трэба, але неяк ежу трэба раздабыць. Таму ён гаварыць сваім салдатам: так, значыцца, вось вам грошы, ідзіце ў вёску і купіце еду.
не адымайце, у нікоім разе не адымайце еду ў сялян. Нам не трэба, гэта тыя ж самыя людзі, это тыя ж самыя рымляне, грамадзяне, як вы. Вы нічым не лепш за іх. Яны тыя ж самыя рымляне, у іх проста зараз улада іншая. Мы ваюем не супраць гэтай зямлі, не супраць гэтых людзей, але менавіта супраць гэтай элітнай праслойкі вандалаў, якая зараз сядзіць у Карфагене. Мы супраць іх ваюем, і шкоду мусім нанасіць толькі ім, а не гэтай зямлі. Таму адбіраць ежу ў насельніцтва, неяк рабіць іму дрэнна, наносіць шкоду нельга. Разумела, салдаты гавараць, разумела. Дысцыпліна ў арміі была нармалёвая, таму гэтыя прыказы выконваліся. І салдаты ідуць у вёску і гавараць: ой, рымляне, добрый дзень, аве, магчыма у вас купіць ежы? Суадносна, яны купляюць ежу, і местныя бачаць, гэтыя салдаты, яны рымляне, мы ж таксама рымляне, прыкольна. Яны там нічога там, ніякага гвалту, ніякага рабавання, ніякага падпальвання. Все нормально, прыемна з імі пагутарыць, чаму не? І вось гэта слова аб тым, што прыйшлі добрыя войскі, сапраўды асвабаджальнікі ад вандальскага іга, таму што местныя нікейцы. Зараз гэтымі нікейцамі, рымлянамі кіруюць арыянцы-вандалы. І хто да іх будзе бліжэй? Армія тых жа нікейцаў рымлян или армія вандалаў, якая тут толькі 100 гадоў. Рым тут, выбачайце, у паўночнай Афрыкі ўжо знаходзіцца дзесьці болей за 500 гадоў, нават дзесьці 600. І таму ім гэта болей блізка. І таму, калі гэтыя войскі Велізара прыходзяць, то яны іх радасна прымаюць. І войска Велізара не робіць жаху, не робіць ніякай дзічы, і гэта яшчэ болей падтрымкі параджае. Таму Велізар ідзе спачатку адной вёсцы, потом у іншай, потом у трэцяй, потым падыходзіць да крэпасці і гаварыць: калі ласка, адчыніце вароты. Вось мы рымляне, вы таксама рымляне. А ў крэпасці ўжо ведаюць, што гэтыя рэспектабельныя людзі, што яны нікога не рабуюць, нікога не грабяць. І таму, магчыма, адчыніць дзверы. Ты ж самыя рымляне, чаму не? Іх адчыняць дзверы, і сапраўды яны заходзяць, яны рымляне, добра гутараць між сабой, ім даюць ежу, ім даюць вады, і ўсё цудоўна. І так Велізары ідзе спачатку адна крэпасць, іншая крэпасць, трэцяя крэпасць, і ўжо там уся Трыпалітанія пад яго ўладай. І цудоўна, вось, менавіта абсолютна з нулявымі паразамі. Ён не згубіў ні аднаго салдата падчас гэтай кампаніі, гэтай часткі кампаніі. І вось ужо цалкам Трыпалітанія знаходзіцца пад юрысдыкцыяй Рыма. Вось гэта менавіта геній Велізара, яго вопыт, яго досвед, як ён карыстаецца тэрыторыяй, як гаварыў такі кітайскі чалавек, як Сунь Цзы, што лепшая вайна гэта калі ты выйграеш, не даставае меч. Гэта і была лепшая перамога Велізара тут. Ён ні з кім не зраджаўся, але ж назад даў тэрыторыю Рыму. Але Гелімер, ён падаўляе паўстанне, прыплывае ў паўночную Афрыку і гаварыць: так, што за справы? Чаму у нас тут да Карфагена ідуць рымляне? Яны тут прыйдуць і проста нашу эліту перарэжуць і скінуць, і ўсё, наша дзяржава цалкам падзе. Гэтага Велізара трэба неяк супыніць. Думае і гаварыць: вось мой такі план-капкан. Мапа, дзе разгортваюцца ўсе нашы падзеі. Велізары, яго армія, знаходзіцца на поўдні ад гэтага горнага хрыбта, а Карфаген знаходзіцца на поўначы. Значыцца, каб Велізару прайсці праз яго, прайсці да Карфагена, трэба прайсці праз гэты горны хрыбет. Горныя перавалы, ўсё такое, гэта, нелёгка. І Гелімер гаварыць, што так, вось, мне ёсць такі план-капкан. Пакуль ён будзе пераходзіць, мы дашлем туды войска майго брата, і ён будзе стрымліваць Велізара ў гарах. А пакуль ён будзе стрымліваць, я абыду збоку і зайду Велізару ў спіну. І там яго мы з двух бакоў разаб'ем. Як у бутэрбродыкі зажмем і з'ядзім яго войска.
І так вось, ну такі план капкан. Ну яму говорыць, ох, які ты геніальны. І добра. Ну, здаецца, надзейны план, як швейцарскія гадзіннікі, але што магло пайсці не так. Ну, з самага пачатку, калі Велізарый пачынае паступленне, то брат Гельмі разумее, што ён доўга не пратрымаецца, таму што ў войскі Велізара яны нармальна падпітаныя, і ўжо яны добра паелі, добра папілі з местнага насельніцтва, таму яны не выматаныя. І, ну, і болей дысцыплінаваныя, чым войска вандалаў. І Велізарый яшчэ заўважае, што ёсць там нейкі рух з боку вось у іншых гарах. І да яго прыходзіць лажушчык і говорыць, што спадар Велізарый, там ідзе яшчэ на армія вандалаў, хутчэй за ўсё яна абыдзе і ударыць вам у спіну. Ну, як бы ўсё, раскрыі план. І Велізарый разумее, говорыць, добра, тады значыць, нам зараз трэба пахутчэй разбіць гэтую армію, каб у адзін і той жа час нам патрэбна было заражацца не з двумя войскамі, а толькі з адным. Спачатку мы іх разаб'ем хуценька, а потым іншых. І так у яго гэта ўдаецца. Ну так, войска Гельмера там затрымліваюцца ў гарах, а пакуль яно затрымліваецца, Велізарый так нечакана шчэміць брата Гельмера, неяк яго катастрафічна разбівае ў гэтых гарах, яго войска цалкам сыпецца і збягае, і нават ён забівае гэтага брата Гельмера, камандыра арміі. Ну і добра, значыць, зараз ён на поўначы гэтага хрыбта. Але ён не бяжыць у Карфаген, разумее, што зараз трэба даць бой. І падыходзіць Гельмер. І пачынае атаку з паўночнага боку да гэтага хрыбта. То есть яны памяняліся месцамі. Калі спачатку вандалы былі на поўначы, а рымляне на поўдні, то зараз наадварот. Рымляне на поўначы, а вандалы на поўдні. Таму што вандалы абышлі, а рымляне перайшлі наперад. І таму так, Гельмер, ён як бы разумее, што яго план трошкі разваліўся, але ўсё ж такі працягвае свой наступ. Ён, ну, шчэміць. Рымляне адыходзяць вось трошкі на поўнач, трошкі назад, і Гельмер становіцца на месца, дзе было войскі яго брата, ну, дзе яго разбілі. Значыць, валяюцца целы забітых салдатаў, забітых ваяроў, і сярод іх ён бачыць свайго забітага брата. І гэта яго, ну, ламае. Ён становіцца на калені і, ну, вельмі сумуе, плача. Так, праходзіць 10 хвілін, 15. Да яго падыходзіць камандзіры і гавараць, камандыр Гельмер, што нам трэба рабіць, якія будуць вашы прыказы? Гельмер адказвае, што, калі ласка, пахавайце майго брата. Камандыры аглядаюцца і гавараць, што так, ну, сабе, што ці не паблытуе нас з кімсьці. Зноў, тое же пытанне, што рабіць? Гельмер адказвае, ну, не зразумелі, пахавайце майго брата. Ну, камандыры разумеюць, што гэта ўжо бесполезна. І таму войска вандалаў здаецца, ну, літаральна без кіравання, без прыказу, яно не ведае, што рабіць, і, ну, яно, суадносна, няма арганізацыі, няма дысцыпліны, Велізарый гэта карыстаецца, робіць контрнаступленне і разбівае яго цалкам. І, ну, нават самого Гельмера, ён настолькі, ну, ў шоку ад таго, што ён пабачыў, у ацепененні, што яго гвалтоўна адымаюць вось ад яго брата і садзяць на лошадь і гавараць, што калі ты зараз не сидзеш адсюль, то ты акажешся там же, дзе і твой брат, ну, апынешся. Таму, калі ласка, бягі адсюль, калі не дурны. Ну, Гельмер трошкі ачухваецца і ускаквае. І ён разумее, што Карфаген ужо зданы. І ну і так, Велізарый перамог зноў жа сваім стратэгічным геніем, ну і трошку удачай і карыстаючыся ландшафтам. І вось праз 10 дзён ён падыходзіць да ворот Карфагена і ветліва просіць адчыніць іх. Карфагеняне адказваюць, канешне, вы рымляне, мы рымляне, чаму не? Адчыняць вароты, і Велізарый выходзіць у Карфаген. Ура! Зноў жа правінцыя Паўночнай Афрыкі пад кіраваннем Рыма. Нарэшце. Так, потым Гельмер яшчэ робіць папытку яшчэ аднаго контрнаступлення, там, ну, праз некалькі месяцаў, заразам сваім іншым братам. Ён яшчэ раз нападае на войскі Велізарыя, і Велізарый забівае яго іншага брата. І як бы гэта ўжо цалкам ламае самого Гельмера, і ён здаецца ў палон у рымлянам. І вось, Гельмер, чаму ён тады пры бітве ад
декумеме, ад децимум, вось як бы па-рымскі, то есть у горнага вала, ад децимум. Вось пры гэтай бітве разбілі брата, і вось пытанне, чаму Гельмер там стаяў, чаму ён не аддаваў прыказы, чаму ён быў, ну, вельмі такі разгублены. Ну, здаецца, як бы, гэта ж былі часы, калі смерць яна была паўсюль. Як бы, ну, так было. То есть не было медыцыны, як бы, ты ў дзяцінстве цябе памерлі 5 братоў, ды і хтосьці казаў бы, да добра, як бы, сёння памёр мой брат, шкада, канешне, але затое я сёння буду есць 6 бабоў замест 5 на маю вячэру. Вось. Але, чаму Гельмер быў вельмі разгублены? Ну, звычайна, смерць роднага, так, яна вельмі разгублівае чалавека, але ж, ну, не ў такой жа крытычнай сітуацыі. Ён жа павінен быў разумець, што зараз нельга так. Яго генералі адгаворвалі. Нават хтосьці мог бы у той час яму казаць, што пачакай, мне там таксама брат памёр, там бацькі памер, але ж я ўсё ж такі тут і выконваю свой доўг, чаму ты не выконваеш? Але ж для Гельмера гэта былі, ну, не проста брат, не проста браты, з якімі ён ваяваў увесь час, але гэта было для яго ўсё. Вось менавіта з гэтымі братамі ён, менавіта і верагодней, ён і падняў паўстанне, ён змясціў караля Нікейца з прастола каралеўства вандалаў і аланаў. З гэтымі братамі ён ім давяраў, ён іх пасылаў падаўляць з ім паўстанне на Сіцыліі, ён з імі ваяваў з велізарамі. Менавіта вось галоўны чалавек, які адказваў за другую армію пры гэтай бітве пры горным вале, быў яго брат, і ён яму вельмі давяраў. Яны трымаліся адзін за аднаго, як бы за першага чалавека. Яны адзін для аднаго былі шчытамі, як бы яны былі ўтраём супраць усяго свету. Але ж, вось, калі спачатку адзін помер, гэтая карціна ў яго галаве пашатнулася, таму што, вось, гэты стоўп, гэта чалавек, на якога ён заўсёды апіраўся, менавіта заўсёды, не проста ў дзяцінстве, не проста ў юнацтве, але з якім ён менавіта жыццё сваё прайшоў, які, ну, верагодна, што яго там жыццё выратаваў зараз, з якім ён рабіў усе свае вялікія справы, ён зараз памёр, ён зараз ляжыць мёртвым. Для яго проста свет зараз перамяніўся цалкам. І гэта не проста, што ён, ой, вельмі эмацыйны, не. Это проста для яго ў гэты момант усё памерла. І ён бачыце, і ўжо ў другой бітве, у бітве пры Трыкаруме, Велізарый і разбіў войска яго іншага брата. То есть, па-першае, гэта які псіхалагічны эфект? То есть, прыйшоў нейкі рымлянін, спачатку забіў першага брата, а потым іншага брата. Да колькі можна? Гэта не супадзенне, ён як бы хацеў, ну, у вачах Гельмера забіць маіх братоў. І зноў жа, і іншая апора, за якую ён ужо, ладно, як на кастыле атрымаўся, як на назе кульгаў, всё, няма, всё. Яго два самыя дарагія чалавекі ў яго жыцці памерлі. Людзі, з якімі ён прайшоў усё жыццё, дзякуючы якім ён дабіўся ўсяго, якія, ну, трымалі адзін аднога за спіну, якія абаранялі адзін аднога. Усё, зараз іх няма. Яго проста, ну, няма цяпер нікога. Яго дзяржава зараз захопленая Велізарыем, але ён мог бы і адбіць там, арганізаваць партызаншчыну там, звадзіць паезда з рэк, там у балотах засесці. Але ж ні з кім цяпер. Ужо няма тых людзей, якія былі настолькі ж блізкія да яго, як гэтыя браты, з якімі ён прайшоў праз усё. І гэта дзякуючы гэтаму ён так зламаўся падчас першай бітвы і падчас другой бітвы. Пасля другой бітвы ён бяжаў у горы ў Нумідыю, але ж потым яго схапілі войскі Велізарыя і вывелі адтуль. Просто вось бітве пры Трыкаруме яны былі разам удваём, і у іх было нармалёвае войска, амаль што як у Велізарыя, але ж калі памёр яго брат, ён ужо гэтага не змог стрымаць у другі раз. І таму яго войска, ну, проста пасыпалася цалкам. І вось менавіта калі былі дзве такія магутныя апоры ў яго жыцці, іх зараз ужо не стала. І вось дзякуючы гэтым ён цалкам зламаўся, і пала дзяржава вандалаў і аланаў. І, ну, все, цалкам супраціў вандалаў і аланаў ламаецца ў рэгіёне. Велізарый перамог. Паўночная Афрыка вяртаецца пад юрысдыкцыю
Рыма. Але падчас сваёй кампаніі Велізара не проста і прыходзіць, там б'ецца з вандаламі, сыходзіць і нічога. Не, там пакупае ежу, не. Ён яшчэ разумее, што гэта рымляне, а значыцца ім трэба нармалёвай інфраструктурай неяк паляпшаць месца, у якім яны жывуць. І таму ён гаворыць, што калі ён прыбывае Карфаген, напрыклад, ён гаворыць, амфітэатры, чаму разборныя, чаму не карыстайся? Давайце чыніць амфітэатры, культура, гэта прикольна, вы, рымляне, чаму забыліся? Давайте, будуем амфітэатры. Далей, што там па воднай інфраструктуры? Акведукі, давайте будуем акведукі. Вода прикольна, вода добра, вода гэта жыццё. Далей, дарогі, будуем дарогі. І, ён не проста прыходзіць там, захоплівае, перадае юрысдыкцыю, там нейкія гульні дзяржавы, гульні уладароў. Не, менавіта Велізарый, ён не проста камандыр, але ён і будаўнічы, і той чалавек, якога сапраўды любяць людзі ў гэтым рэгіёне, якого сапраўды людзі ўспрымаюць не як захопніка, а як асвабаджальніка. Таму што вандалы такога не будавалі, а прыйшлі рымляне, за ежу заплацілі, ветлівыя да кішы, вось што будуюць. Таму, у рымскай арміі ў рэгіёне падтрымка максімалёвая. Суадносна абсалютна ніякай партызаншчыны і супраціву ў рэгіёне няма. І Юстыніан ён вельмі задаволены, якім чынам Велізарый вярнуў Афрыку пад юрысдыкцыю Рыма. І што Велізарый вярнуў Афрыку не проста нейкую гарачую правінцыю і гаварыць, што я зрабіль, што вось трымай, Афрыка, я разумею, што тут кожны другі партызан, але як гэта звычайна бывае. То есть ты захоплюеш тэрыторыю, і табе нельга збіраць падаткі, там табе трэба трымаць гарнізоны, табе там трэба нейкія супраціў, паўстанні зноў назад падымаць, як тыя ж вандалы рабілі з Сардыніяй і з Корсікай. А не, Велізарый вяртае ў Рым нейкую разбураную правінцыю, але тую самую багатую і лаяльную правінцыю з флотам. І таму Юстыніан ён проста задаволены гэтым, ён вельмі рады гэтаму. І з-за гэтага мастацтва Велізарыя, як ён гэта ўсё зрабіў, ён яго удастойвае такога шанавання, якое ўжо 3 стагоддзі удастойваліся толькі члены імператарскай сям'і. Велізарый ён не быў з імператарскай сям'і, ён быў проста палкаводцам, але яму менавіта далі такую найвялікшую пашану ў імперыі. І што гэта была за пашана? Гэта быў трыумф. Той самы трыумф, які праводзіў Юлій Цэзар, які праводзілі рымскія імператары пасля перамогі над персамі, над германцамі, пасля расшырэння Рыму, пасля перамог над Карфагенам. Вось той самы трыумф, які сімвалізуе веліч, які сімвалізуе гонар Рыму, які сімвалізуе ўвогуле разуменне Рыма як імперыі без межаў. Менавіта гэты сімвал велічы Рыма як трыумф, ён праводзіцца Велізарыем з трафеямі з паўночнай Афрыкі, захоплены вандальскай арыстакратыяй, з казной з паўночнай Афрыкі з вандаламі. Все тое, што яны нарабавалі ў Рыме, ён назад прывозіць у рымскую імперыю. Народ лікуе, народ разумее, што вось ён, сапраўдны рымлянін, сапраўдны рымскі палкаводзец. Гэта той, хто ператварае мару аб Рыме ў рэальнасць аб Рыме. Гэта той, хто нас вярне да адзінага вялікага і магутнага Рыма. Гэта той, што чалавек, які зноў зробіць нашу імперыю імперыяй без межаў. Это той чалавек, які нас абараніў ад перса і прыдары. Это той чалавек, які ёсць наше вырашэнне і ратаванне. Велізарый праводзіць гэты трыумф шырока. Але ж той час ніхто не ведае, што гэты трыумф гэта быў апошні трыумф у рымскай гісторыі. Гэта быў канец пра гісторыю з паўночна-афрыканскай кампаніі Велізарыя. І можа паўстаць пытанне, а чаму мы так падрабязна ведаем пра ўсю гэтую кампанію і пра дару, і вось пра
увесь перыяд кіравання Юстыніяна? Хто быў з летапісцаў, што стаяў за гэтай працай аб апісанні гэтага перыяда часу? Але чаму мы так падрабязна ведаем пра гэты перыяд часу, пра ўсе кампаніі Велізара ў Паўночнай Афрыкі, пра бітвы пад Дарай, потым пра кампанію ў Італіі, пра рэформы Юстыніяна, ну і пра ўсё кіраванне Юстыніяна імперыі? Чаму гэты перыяд так падрабязна распісаны, што ён менавіта адзін з самых такіх вядомых, ну, добра вядомых нам ва ўсёй гісторыі ўсходняй рымскай імперыі і проста ўсёй рымскай імперыі? Справа ў тым, што побач з Велізарам, з самага яго пачатку, з бітвай пад Дарай, з ім быў такі малады чалавек, як Пракопій Кесарыйскі, ну, Пракопій з Кесарыі, з Цэзарэі. Гэта быў малады гісторык, хронік, які пісаў гісторыю і пісаў, што бачыў дзеля царскіх хронікаў і царскай гісторыі. Ён непасрэдна быў на месцах, дзе вяршылася гісторыя. Ён бачыў сваім вачыма, як Велізарый аддае каманды пад Дарай, як ён перамагае персаў, якіх было 2 разы больш, чым ён, як ён дапамагаў жыхарам Паўночнай Афрыкі і дзякуючы гэтаму, які ён за гэтага атрымліваў бонусы, як ён перамог Гелімера, як Гелімер потым скарбіў над целам свайго брата. Ён гэта ўсё бачыў сваім вачыма і запісваў, таму ён менавіта быў непасрэдна на месцах дзеяннях і непасрэдна ўсе гэтыя дзеянні і запісваў. Ён таксама падрабязна апісаў паўстанне Ніка і ўвогуле увесь перыяд, які кіраваў Юстыніян, ён так падрабязна распісаны проста па месяцам, што маленькія дэталі ўсё распісана Пракопіем Кесарыйскім. Ну, але ў якім свеце ён гэта ўсё распавядаў? Ну, таму што проста інфармацыя гэта добра, але ж ён некія падаваў, тыпу, што Юстыніян добры, або ён злы. Ну, афіцыйна у сваіх хроніках, дзякуючы якім мы якраз пра ўсё гэта і ведаем, ён гаварыў, што Юстыніян гэта такі прыкольны, круты чалавек, імператар, робіць рэформы, яны дзеля дабрабыту народа, падаткавая рэформа патрэбная, Велізары маладзец, усіх там разбіў, усіх пабіў, ўсё, Юстыніян, ён круты, будьце як Юстыніян. Таму яго публічны вобраз і яго публічная думка аб Юстыніяне, што гэта такі добры, благаверны чалавек. Але у 16 стагоддзі у запыленых архівах Ватыкана адзін з працоўных знаходзіць цікавую кнігу, якую ён раней не бачыў. Яна называецца «Тайная гісторыя». Яе аўтар напісана Пракопій Кесарыйскі. Гэта кніга, яна не была абсалютна болей чым за тысячагоддзе, яна была згубленая, сакрытая, ніхто яе больш не чытаў. І што было ў гэтай кнізе? А там было проста кардынальна разыходзіцца з публічным меркаваннем Пракопія Кесарыйскага. У гэтай кнізе ён распавядае пра двор Юстыніяна, што гэта літаральна нейкі клубок дэманаў бесаў, што Юстыніян антыхрыст, што ноччу ходзіць без галавы, што Феадора найгоршая жанчына на зямлі, што дзяржавай кіруюць еўнухі і што справядлівасці ўжо не існуе. Ён амаль што кожнага чалавека пры двары, у якім ён у публічных хроніках пісаў, што вось, ён маладзец, ён дапамагаў праводзіць рэформы тое. Тут ён распісвае, куды ён хадзіў, што ён рабіў, якімі грахамі займаўся, што ў якую гадзіну дня рабіў, і проста усім абмывае косткі цалкам, па малейшым, па падрабязным дэталям, як ён гэта робіць у хронікі. Вось, напрыклад, урывак з гэтай кнігі пра Юстыніяна. І сапраўды, многія, якія сутыкаліся з ім, з Юстынянам, ноччу распавядалі, што бачылі, як твар яго раптам знікаў, і аставаліся толькі пустая абалонка без вачэй, без языка і без усяго, што ёсць у чалавека. А потым яго твар зноў набываў ранейшае аблічча. Я сам, уваходзячы да яго са сваёй справаздачай, не раз бачыў, як ён з нечалавечым маўчаннем хадзіў узад і ўперад, і душа мая замірала,
і дрыготка абвявала ўсё цела. Ну, ён гаворыць, што тут Юстыніан, ён, ну, літаральна дэман нейкі, што імперыяй кіруюць, ну, антыхрыст літаральна. Далей, што ён піша пра Велізарыя? Ён, Велізарый, чалавек па прыродзе смелы і разумны, але ён настолькі быў слабы і бездапаможны, што выконваў усе прыказы сваёй жонкі, быццам бы ён не быў дарослым мужчынай, а быў нейкім рабом, які не быў здольны зразумець, што прылічна, а што ганебна. Вось. І вось што, напрыклад, ён піша пра саму увогуле дзяржаву і пра ўвесь двор Юстыніана. Дзяржава некалі вялікая і магутная, зараз яна ва ўладзе рабоў і еўнухаў. Людзі не здольныя ні чытаць, ні пісаць, судзілі разумных людзей і адымалі ў іх маёмасць. Ніхто не мог выратавацца. Багацце узбуджала зайздрасць, беднасць пагарду, шляхетнасць падазрэнне, а сціпласць абвінавачванне ў таемнай ганарыстасці. І ўсё гэта зыходзіла ад адной крыніцы — Юстыніана. Ну, і гэта, ну, проста вельмі разніца з яго публічным вобразам і публічным меркаваннем. Ну, тут ёсць две гіпотэзы, чаму гэта ўвогуле адбылося, чаму адзін і той жа чалавек зможа ў адной кнізе пісаць, ну, добры, ну, такія пра ўладу, такія стандартныя рэчы, як бы з такой з гістарычнай кропкі гледжання, зрабіў тое, такія наступствы. А ў іншым там проста, ну, нейкія жахі апісаны літаральна. Ну, ёсць гіпотэза, што гэта пісаў не Пракопій Кісарыйскі, а нейкі з арыстакратаў, які вельмі не любіў Юстыніана. Ну, Юстыніан сваімі рэформамі падаткавымі і іншымі рэформамі, сваімі дзеяннямі ён настроіў супраць сябе, ну, добрую такую частку арыстакраты, якая вельмі яго не любіла. І верагодна, што нейкі з гэтых арыстакратаў ён напісаў кнігу, каб, ну, менавіта ганебную на Юстыніана, і каб надаць ёй нейкай вагі, і, ну, ён падпісаў яе імём Пракопія Кісарыйскага, каб яна была болей аўтарытэтная. Ну і таксама ёсць тэорыя, што гэта пісаў сам Пракопій Кісарыйскі, што ён менавіта быў запуганы Юстыніанам, што ён не мог выдаваць як сваё публічнае меркаванне тут, а гэта было, ну, як бы, яго лічная кніга, яго тайная гісторыя, то есть гісторыя для сябе, менавіта нейкі штодзённік, у якім ён піша сваё меркаванне, не меркаванне на людзі, не меркаванне публічнае, што ён сам менавіта пра гэта думае. Ну, зараз гэта праверыць амаль што немагчыма, але, ну, проста цікава адзначыць, як, ну, гэты факт, што ад аднаго і таго ж чалавека могуць сыходзіць такія абсалютна два розныя варыянты меркавання падзей гістарычных. Ну і вось гэта была лекцыя пра кампанію Велізарыя ў Паўночнай Афрыцы. Наступны раз будзем распавядаць пра кампанію Велізарыя ў Італіі, як ён ідзе ў тую самую радзіму Рыма, там, дзе нарадзіўся Цэзар, нарадзіўся Аўгуст, дзе знаходзіцца сам Рым. Зноў жа, трэба выправіць гэтае недаразуменне, чаму Рым не ў Рымскай імперыі. Але гэта будзе ў наступны раз. Але цяпер дзякую вам усім вялікі за прагляд. Да пабачэння!